Захапленне ад вясны Беларусьбанк вышэйшай лігі выбіраецца з-пад снежных гурбаў ды цягнецца да сонейка. А разам з тым прапануе заўзятарам 8 выбітных двубояў другога тура. А БФФТБ вылучае самыя прывабныя з іх ды акцэнтуе ўвагу на галоўных героях вікэнда. Дняпро працягвае здзіўляць у 2018-м. Пасля таго, як каманда Вячаслава Ліўчука выбіла з Кубка Беларусі салігорскі шахтёр валявым высілкам, яна яшчэ і гарадзею скарыла на старце нацыянальнага першынства. Прычым не дзе-небудзь, а на гарадскім, тым самым стадыёне, дзе ў мінулым годзе цукровыя саступілі толькі раз. Паказальна, што Магілёў прапусціў першым, аднак яшчэ цягам першага тайма не толькі аднавіў раўнавагу, але і здабыў пазітыўны вынік. Плюс вывеў Сергея Рудыку ў знакамітасці ПСНД. Рэтвіты з яго голам расцягнулі па прыватных старонках у сацыяльных сетках нават знакамітасці кшталту Юрія Дудзя. А вось Гомель так і не здолеў стварыць нешта ўсур'ёз небяспечнае ля брамы Слуцка. З другога боку, каманда з берага Сожа і свае валоданні захавала ў недатыкальнасці, што дазволіла бела-зялёным набраць першыя балы ў турніры. Як падаецца, стратэгія выязной гульні ў падначаленых Вячаслава Герашчанкі не зменіцца, а таму чакаем больш ініцыятывы ў сферы стварэння з боку Дняпра. Гомель мае ўсе здольнасці зацягнуць абласных суседзяў у абарончую багну. Аднак, як падаецца, ўсё ж такі раз засмуціць бела-зялёных гаспадары здольныя. На мінулым тыдні паўночныя футбалісты не ўтрымалі перамогу над Неманам, бо прапусцілі са стандарта на 92-й хвіліне. Тым не менш, каманда пакінула вельмі прывабнае ўражанне і па руху, і па арганізацыі гульні. Легіянерская дыяспара годна адаптавалася ў віцебскім наваколі, што дадало шарму індывідуальным дзеям падначаленых Сергія Ясінскага. Магчыма, менавіта гэтыя змены і дазволяць калектыву перарваць ланцуг параз ад Шахцёра. Мінулым годзе нагадаем, што дома, што ў гасцёх, Віцебск саступіў. Гарнякі тыдзень таму узялі да нічыей сустрэчы з берасцейскім «Дынама», за што віны дзякаваць кіперу Андрэю Клімовічу. Шэраг яго сейваў стрымаў адну з самых небяспечных атак першынства. Аднак падначаленым Марака Зуба трэба дадаваць і ва ўзаемаразуменні, і ў хуткасці прыняцця да пераўтварэння ў жыццё футбольных рашэнняў, каб найлепшыя якасці бронзавых прызёраў першынства 2017 канвертаваліся ў галы. Галоўны матч тура вінен упрыгожыць уікэнд шэрагам галоў. Хутчэй за ўсё, размяркуюць цэны ў пары роўна. Мінулы год прэзентаваў нам два розныя па настроі супрацьстаянні. Адзін з роўнай барацьбой, бітвай сапраўдных мужчынскіх характараў і драматычным фіналам з голам Антона Сарокі ў дададзены час. Гульня ў адказ, дамінаванне калектыва, што імкнуўся да залатых медалёў, над дружынай, што адчайна чаплялася за захаванне месца ў эліце. Розніца ў класе настолькі адчувальна адбівалася на зыходах нават мікрадуэлей, што агульны фінальны лік 1-5 нікога не здзівіў. Гэта быў той выпадак, калі боку, што саступаў, можна было толькі паспачуваць. Нават тэарэтычных шанцаў на паратунак у яго не было. Зараз «Дынама» ізноў фаварыт. Лідар першынства, што тыдзень таму здолеў скарыць няўступлівы «Тарпеда Білас» і пацвердзіў абгрунтаванасць чэмпіянатнага максімалізму. Іслаш – андердог, які не ўтрымаў перамогу над мінскім «Тарпеда» і цягам сезона будзе вымушаны за кожны бал біцца не на жыццё, а на смерць. Тым не менш, нават у бойках Давіда з Галіяфам бываюць сенсацыі. Асабліва калі ўлічыць, што Віталь Жукоўскі можа файна настроіць сваіх дзюцюкоў на змаганне. «Дынама» даволі прагматычны калектыў, каб з пачатка сезона раскідвацца баламі. Ды і па якасці гульні на вясеннім адрэзку падначаленыя Сергія Гурэнкі запэўнілі ў сваёй годнасці. –